Міжнародная навукова-тэарэтычная канферэнцыя «Печэтаўскія чытанні 2019. Універсітэцкая гістарычная навука і гістарычная адукацыя ў Беларусі ў 20-м пачатку 21-га стагоддзя» адбылася на гістарычным факультэце БДУ 23-24 кастрычніка. Канферэнцыя праводзілася ў рамках мерапрыемстваў, прысвечаных 85-годдзю стварэння гістарычнага факультэта БДУ, а таксама пры падтрымцы міжнароднага праекта «Компас». Больш за 150 даследчыкаў з Беларусі, Расіі, Украіны, Чэхіі і Славакіі выступілі з дакладамі на 8 секцыях. Праца канферэнцыі пачалася з пленарнага пасяджэння, якое адкрыў дэкан Александр Кахановскі. Александр Геннадзевіч расказаў аб станаўленні навуковых школ, якія склаліся на факультэце за 85 год яго дзейнасці, акрэсліў асноўныя іх дасягненні і праблемы. Намеснік дэкана гістарычнага факультэта МДУ Аксана Солапова агучыла даклад, прысвечаны беларускай дыяспары ў Расіі ў навейшы час. Загадчык кафедры гісторыі Расіі гістфака БДУ Алег Яноўскі акрэсліў арганізацыйныя, адукацыйныя і навуковыя парадыгмы, якія сфарміраваліся на гістфаку БДУ ў 1930-1960 гады. Аб неапублікаваных дзённіках эмігрантаў як гістарычнай крыніцы па гісторыі Другой сусветнай вайны расказаў дырэктар Інстытута гісторыі эканомікі і права Бранскага дзяржаўнага універсітэта Сергей Міхальчынка. Секцыйныя даклады закраналі шырокае кола пытанняў. Удзельнікаў канферэнцыі цікавіла развіццё БДУ ў кантэксце еўрапейскіх універсітэцкіх традыцый. Для акадэмічнай супольнасці заўсёды актуальнымі застаюцца пытанні навуковай спадчыны Уладзіміра Пічэты і развіццё славістыкі на сучасным этапе. Даследчыкаў цікавілі традыцыі і сучасныя падыходы да вывучэння гістарыяграфіі, актуальныя праблемы сусветнай гісторыі. Інавацыйныя падыходы да вывучэння гісторыі Беларусі разглядаліся на адной з секцый. Не засталіся па-за ўвагай этнакультурная, археалагічная, а таксама дакументальная спадчына Беларусі як аснова навуковага гістарычнага пазнання. Актыўны ўдзел у працы канферэнцыі прынялі студэнты. Для іх дзейнічала трыбуна пачынаючага даследчыка «Шлях у навуку». Па выніках работы канферэнцыі плануецца выданне зборніка навуковых артыкулаў.